Беларуская мова з ліхтарыкам. Зіма па-беларуску. Прывітанне. Мяне завуць Ганна. Я вельмі люблю зіму і свежае марознае паветра. А табе падабаюцца сняжынкі, ледзяшы і белыя гурбы за вокнамі. Зімовыя месяцы. Кожны зімовы месяц мае сваю цудоўную назву. Снежань снежыць. Пачынае падаць мяккі белы снег. Студзень студзіць. Надвор'е робіцца халодным, сцюдзёным, апранайцеся цёпленька. Люты лютуе. Мароз малюе на вокнах прыгожыя ўзоры. Зіма вельмі халодная пара году. Табе спатрэбіцца цёплае адзенне. Знайдзі назву для кожнага малюнка. Націсні на паўзу і прачытай словы. Шалік, аблавух, футра, нагавіцы, паліто, боты, шапка, шкарпэткі, швэдар, пальчаткі. Зіма гэта не толькі сцюдзёная, але і вясёлая пара. Узімку можна гуляць у снежкі, катацца на лыжах, бавіць час на коўзанцы, ляпіць снегавую бабу, піць гарачы шакалад, атрымліваць калядныя падарункі, святкаваць Новы год, адзначаць дзень закаханых. А што ты любіш рабіць узімку? Намалюй і раскажы. Зімовыя словы. Завіруха, сумёты, коўзанка, ледзяшы, шэрань, крыга, каляды, зорка, хвароба, насоўка. Знайдзі пару для кожнага зімовага слова. Давай праверым. Завіруха – сумёты, каляды – зорка, коўзанка – канькі, хвароба – насоўка, шалік – пальчаткі. Цудоўна! Дзякуй табе за зімовыя прыгоды, дружа! Беларуская мова з ліхтарыкам.